З Днем Незалежности народ Украины павіншавалі таксама Александр Лукашенко и Святлана Тихановская. Лукашенко выказаў спадзеў, што Менск і Кіеў, нягледзячы на геапалітычныя ўзрушэнні, адновяць узаемавыгадную супрацу на прынцыпах даверу, павагі і раўнапраўя. Вяршыня папросту крывадушша. Тым часам Святлана Тихановская нагадала, што якраз Лукашенко аддаў Расіі тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. У той час, як народ Беларусі дапамагае сваім паўднёвым суседзям. Добраахвотнікі ваююць за Украіну, партызаны спынялі расійскія вайсковыя эшалоны, а валанцёры збіраюць дапамогу для украінцаў. Давайте паглядзім, наколькі розныя вось гэтыя віншаванні. Гістарычныя лёсы беларускага і украінскага народаў цесна пераплеценыя. Нашыя нацыі звязваюць векавыя традыцыі, памяць пра агульныя перамогі і цяжкія выпрабаванні. Гасцінная Беларусь заўсёды адкрытая для кожнага украінца, які прыходзіць з добрымі намерамі. Перамога Украіны адкрые шанец і для пераменаў у Беларусі. А вольная Беларусь стане гарантай таго, што пагроза з поўначы больш ніколі не прыйдзе на украінскую зямлю. Дарагія украінцы, я жадаю вам перамогі, справядлівага міру, вяртання ўсіх палонных і выкрадзеных дзяцей, вяртання вашых людзей дадому. Да эфіру долучаецца Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк». Добрый вечер, спадар Александр. Дзякуем, што далучыліся да нас. Добрый вечер. Добрый вечер. Сапраўды назіралі за сённяшнім гэтым цынічным віншаваннем Лукашэнкі народу Украіны. Спадар Александр, навошта яму ўвогуле спатрэбілася віншаваць Украіну, улічваючы кантэкст, улічваючы тое, што супраць Украіны ён дзейнічае ў звязцы з Крамлём, ці ён сапраўды ў нейкай ступені спадзяецца на пасярэдніцтва ў рэгуляванні гэтага будучага міру, як ужо ведаем, Лукашенко міратворац, ці ён не губляе надзей? Ну так, па-першае, гэта ў пэўнай ступені такі зварот прапагандысцкі. Заўважце, што калі Тихановская звярнулася і канкрэтна да прэзідэнта Зеленскага і да народу, то Лукашенко падкрэслена, гэта заўжды у выпадках так званых недружалюбных краінаў ён звяртаецца на народу. Гэта, ведаеце, яшчэ такі савецкі ідэалагічны стэрэатып, што ёсць антынародны ўрад, ёсць просты народ, які стогне там пад ярмом і гэтак далей. Насамрэч, гэта апісанне таго, што ў Беларусі адбываецца. Але тут не толькі гэта прапагандысцкая рыторыка. І, дарэчы, заўважце, у Тихановскай зварот ён акцэнтаваны на сённяшнім дне, на добраахвотніках, якія ваююць. Яна згадвае пра рэйкавых партызанаў, пра тыя, хто сядзіць за падтрымку Украіны ў беларускіх турмах і гэтак далей. А Лукашенку няма чаго казаць. І таму ён пра векавыя традыцыі, ён жа любіць успамінаць, што і карані ягоныя аднекуль з-пад Чарнігава, але пры гэтым, па вялікім рахунку, канешне, сорам і ганьба тое, што рэжым Лукашэнкі робіць сёння. Таму ён, так бы мовіць, сарамліва гэта замятае пад дыван. Ну і ёсць прагматычны чыннік у гэтых зваротах таксама, таму што вы маеце рацыю, ён трымае ў галаве магчымасць неяк уплішчыцца, па-першае, ў гэты мірны працэс, і, па-другое, паўдзельнічаць у пасляваеннай адбудове краіны. Таму што ён не выпадкова ў гэту Трампаву раду міру ў прыватнасці пабег Лукашенко, таму што яна мае на ўвазе потым займацца і вось гэтымі праблемамі аднаўлення Украіны, а там шмат будзе працы, і Лукашенко спадзяецца праслізнуць такім чынам, бо раней да гэтай шырокамаштабнай вайны вельмі выгадны вялікі гандаль быў у Беларусі з Украінай, і ён спадзяецца, што вось нейкім чынам яны забудуць, яны даруюць украінцы, і зноў пяройдзе супраца на прагматычныя рэйкі. Спадар Александр, ну, як вядома, няма таго, што раньш было, і цяжка тут устрымацца ад паралелі з гэтым жаданнем перагарнуць старонку, як у дачыненнях з Украінаю, гэтак і ў дачыненнях уласна з беларусамі. Лукашенко ж таксама ім кажа, гэта ўсё можна забыць, вы да нас там прыпаўзёце і будзеце далей вось нашай кармавой базай. Нічога страшнага не адбылося, нікога не забівалі, нікога ў турмах не садзілі, і як бы
і давайте перагарнем старонку. Вось гэта, паслухайце, я вось часам думаю, вот як патлумачыць гэту неадэкватнасць Лукашэнкі ў жаданні перагарнуць старонку там, дзе, ў прынцыпе, немагчыма гэта зрабіць. І вось я думаю, ці гэта неадэкватнасць сапраўды, альбо ўсё-такі у нейкім сэнсе Лукашенко больш рэалістычны, чым мы з вами, а мы такія рамантычныя і думаем пра тое, што ну вось ёсць добро, ёсць зло, і в прынцыпе нельга са злом дамовіцца, перагарнуць старонку. Як вы лічыце? Гэта тут пытанне вот рамантызму, не рамантызму, прагматычнасці палітычнай? Альбо неадэкватна? Ну, тут важно подкрэсліць, што Лукашенко мае на ўвазе, што перагарнуць старонку трэба на ягоных умовах. Ён жа не кажа, што я тут вось здыму крымінальны пераслед, выпушчу ўсіх з турмаў, пашпарты дазволю афармляць за мяжой, ну, ўсю гэту дыскрымінацыю палітычных праціўнікаў адмяніць. Пра гэта ж ён не кажа. Для яго перагарнуць старонку — это сапраўды паўзіце на каленях, звяртайцеся ў гэтую камісію сумна вядомую і гэтак далей. І я думаю, што няшмат знойдзецца ахвотнікаў з ліку такіх перакананых праціўнікаў рэжыму, якія на такіх умовах згодзяцца перагарнуць старонку. З іншага боку, вы маеце рацыю ў тым, што, напэўна, спадзявацца на тое, што ў нейкі момант вось будзе новы рэвалюцыйны ўздым, і вось тая ж палітычная эміграцыя на кані ці на белых джипах вернецца ў Беларусь, ну, гэта таксама не вельмі імаверны на сёння сцэнар, хаця ўсялякія катаклізмы здараюцца ў гісторыі. Таму, канешне, ў перспектыве ўсё адно, калі глядзець там на шмат гадоў наперад, то нейкае зрастанне беларускай нацыі яно мусіць адбыцца, і тут з аднаго боку важна, каб не былі забытыя і злачынствы, і адказалі тыя, хто вінаваты ў гэтых злачынствах, а з іншага боку, каб усё ж такі знайшлі агульную мову людзі з рознымі палітычнымі поглядамі, каб разам можна было будаваць лепшую Беларусь. Лукашенко кажа пра мір ва ўкраіне, адначасова з тым заяўляе, што вакол саюзнай дзяржавы, ну, хоць і не ворагі, але ўсё-такі не вельмі прыемныя людзі. На прыёме у яго сёння быў губернатар Архангельской вобласці России Александр Цыбульскі, і з ім Лукашенко збіраецца развіваць і таваразварот, і супрацу у самых розных сферах. Это пасажырская, рабочая тэхніка, ліфтабудаванне, сельская гаспадарка, а таксама адукацыя і навука. І паміж абмеркаваннямі вось гэтага партнёрства Лукашенко нагадаў Цыбульскаму і пра ролю Беларусі для России ў цэлым. Давайте паслухаем і пазней вернемся, каб абмеркаваць. К счастью и несчастью, наши возможности в последнее время возросли в направлении России. Нам сегодня приходится вместе с вами быть на фронте, никуда от этого не деться. Поэтому значение Беларуси в связи с теми событиями, которые происходят вокруг нас, возрастают. Мы знаем свою роль, которую надо сыграть нам в этом мире, и это во многом будет зависеть, успешность этой роли будет зависеть от того, каковы будут отношения у нас с Российской Федерацией. Пока все идет нормально, нам удается здесь и предупреждать, и сдерживать потенциальных наших противников, скажем так, не врагов, пока противников. Они понимают, что мы не спим здесь, а если и спим, то видим то, что мы должны видеть. Спадар Александр, Лукашенко стрымлівае праціўнікаў і амаль што ворагаў вось гэтымі віншаваннямі з Днём Незалежнасці. Ці як вось гэтую тыраду Лукашэнкі ацэньваць? Ён хоча прадаць расейцам, што я тут загуліваю для того, каб не кінуліся, ці што? Ну, ведаеце, гэта ягоны стыль, ягоная дыпламатыя, казаць кожнай аўдыторыі, кожнаму суразмоўцу тое, што яму лье бальзам на душу. Вось мы бачым, што з украінцамі ён пра мір, вось я які добры, хоць да раны мяне прыкладай, любіце мяне, рабіце міратворцам і гэтак далей. Векавыя традыцыі, там усё такое, карані з-пад Чарнігава. А што тычыцца вось гэтага сустрэчы з гэтым губернатарам і ўвогуле з расійскімі нейкімі
прадстаўнікамі, то тут бачыце, я заўважыў, што лексіка якая: мы на вайне, маўляў, я з вами ў адным акопе. То бок тут уже ён падкрэслівае, што ён менавіта хаўруснік Расіі. Ну і зноў жа, акрамя рыторыкі, акрамя таго, каб спадабацца рускім, тут ёсць і прагматычны момант, таму што сапраўды на вайне вось Лукашенко і рэжым пачалі добра зарабляць, пастаўляючы ў Расію розныя вырабы там і кампаненты для вайсковай тэхнікі, для таго, каб забіваць украінцаў, і ён дзейнічае тут паводле прынцыпу грошы не пахнуць. Бачыце, украінцам міралюбівыя словы, а рускім пра тое, што я магу вам яшчэ болей, ну я сваімі словамі пераказваю сутнасць, я яшчэ болей прылад для забойства магу паставіць тых жа украінцаў. Ну і акрамя гэтых абяцанкаў яшчэ і ордэны дружбы народаў, які ён сёння раздаваў Мішусціну, Мантураву. Ну, вось гэта таксама лягае у вось гэтай елейныя прамовы кожнаму, якія больш прыемныя. Ну, так, гэта таксама жаданне, вось, як Трамп яму там запінкі дорыць, так ён гэтыя нейкія значкі рускім таксама раздае. Ну, але я думаю, што той самы Мішусцін, ён чалавек прагматычны, ён умее лічыць грошы, і наўрад ці за такія нейкія бліскучыя цацкі ён дасць болей крэдытаў, умоўна кажучы, Беларусі. В кожным разе на расійскім рынку для беларускай прадукцыі ўзнікаюць усё большыя праблемы, і я думаю, што Расія выбірае прагматычна. Тое, што і трэба для вайны, яна бярэ. А вось у цывільнай сферы, наколькі я ведаю, кітайскія тавары выціскаюць беларускую прадукцыю з расійскага рынку, і тут дзеля братэрскай любві не будуць расійскія нейкія суб'екты гаспадарання аддаваць перавагу беларускай прадукцыі, калі кітайцы пастаўляюць нешта танней і лепшай якасці.